права. Святло-шумовыя прылады і газ. Брутальны разгон маршу пенсіянераў. Зачыстка інфармацыйнага поля. Міліцыянты і суд вінавацілі мяне ў тым, што нібыта я удзельнічаў у гэтым масавым мерапрыемстве, але там я знаходзіўся як журналіст. Грамадзянская супольнасць нараджаецца ў дварах. Адказнасць за краіну пачынаецца з адказнасці за свой двор, за тое, што там будзе, які там будзе мурал, якая там будзе сімволіка. Міліцыя брутальна разагнала марш пенсіянераў у Менску. Супраць людзей сталага веку сілавікі ўжылі петарды, пярцовы газ і шумовыя гранаты, а таксама адзін з амапаўцаў страляў у людзей з траўматычнага пісталету. Перад гэтым Міністэрства ўнутраных спраў заявіла пра арганізаваныя групы баевікоў падчас мірных дэманстрацыяў. Намеснік міністра пагражаў ужыць баявую зброю. Працягне Ярослаў Сцешак. Сёння ў Менску спачатку прайшло некалькі лакальных акцый салідарнасці студэнтаў і выкладчыкаў. Мірны спеўны сход для лінгвістычнага універсітэту мае сімвалічны характар і конкретныя патрабаванні. Студенты большей частью выступают против насилия, я считаю. И вообще вся страна против насилия. Поэтому мы хотим это остановить. Мы хотим честные выборы, чтобы нас слышали, чтобы нас слушали. Мы ожидаем честные выборы. Мы за честные выборы, за честную власть. Мы не хотим фальсификаций. Изначально мы собирались идти к ректорату, выражать свой протест против насилия, которое произошло вчера. Но этаж закрыт, поэтому, я так понимаю, мы собираемся сегодня здесь. Студэнтаў падтрымліваюць і выкладчыкі. Мы можем на территории своего вуза выразить свое мнение, да. В частности, студенты его выражают. А мы, преподаватели, можем стоять рядом, чтобы они чувствовали свою поддержку. Мы хотим быть вместе, и мы хотим быть здесь, чтобы понимала наша администрация, что мы хотим от них четких ответов, как они собираются дальше реагировать на это все. У Беларускім дзяржаўным універсітэце на мірныя акцыі салідарнасці сёння выйшлі біялагічны, журналісцкі і філасофскі факультэты, а студэнты эканамічнага універсітэту прайшлі па вуліцах Менску маршам. А потым па сталіцы прайшоў вялізны марш пенсіянераў. Патрабаванні тыя самыя: спыненне міліцэйскага гвалту, адстаўка Александра Лукашэнкі, вызваленне палітвязняў. Каля 2000 грамадзянаў сталага веку ішлі ад плошчы Незалежнасці у бок Акадэміі навук. Пры гэтым на шляху шэсця дзеялі людзі ў масках і цывільныя вопратцы, якія жорстка затрымлівалі прысутных маладых людзей. Адзін з асноўных лозунгаў шэсця – «Прабачце, што мы маўчалі раней». Пенсіянеры абураюцца жорсткімі дзеяннямі міліцыі і садызмам, праяўленым пасля выбараў у жніўні. Мои блеклые старушечьи глаза смотрите сквозь щели балаклавы. По моей щеке бежит слеза. Совесть больше вам не по уставу. Жертвы лживой пропаганды и морали. Вот кто вы на самом деле есть. Вы забыли, стерли, растоптали. Совесть, мужество, достоинство и честь. Я за правду получу дубинкой по скрипучим старческим суставам. Разойдитесь, нечисть в балаклавах. Я гуляю, я имею право. Каб марш пенсіянераў не пашыраўся, улады закрывалі станцыі метро. Спрабавалі затрымаць журналістаў, але людзі іх адбівалі. Таксама маршы пенсіянераў прайшлі сёння ў Горадні, Жодзіне, Лідзе і Гомлі. Там таксама былі затрыманні. Людзі абурыліся і спробамі працаўнікоў дзяржаўных СМІ сняць прапагандысцкія рэпартажы. Каля галоўнага корпусу Беларускага нацыянальнага тэхналагічнага універсітэту міліцыянты ўжылі супраць пенсіянераў святло-шумовыя гранаты і слезацечны газ. Спатрэбілася хуткая дапамога. Незадоўга да маршу пенсіянераў прэс-служба Міністэрства ўнутраных справаў апублікавала заяву намесніка міністра. Геннадзь Казакевіч папярэдзіў пра пагрозу каляровых рэвалюцыяў і паабяцаў, што міліцыянты з вуліцаў не сыдуць. Мы столкнулись не просто с агрессией, а с группами боевиков, радикалов, анархистов, футбольных фанатов.
попытками повторить события начала августа. Сотрудники органов внутренних дел и военнослужащие внутренних войск в случае необходимости будут применять спецсредства и боевое оружие. У гэтую нядзелю марш гонару у Менску міліцыя разганяла святлошумовымі гранатамі, людзей жорстка збівалі, у тым ліку тых, хто не супраціўляўся. Вайскоўцы і спецназаўцы былі на бронетэхніцы, пагражалі людзям баявой зброяй. Некалькі чалавек атрымалі траўмы ад прыкладаў. Падчас нядзельных акцыяў пратэсту ў розных гарадах Беларусі афіцыйна затрымалі больш за 700 чалавек. Міліцыянты налічылі не больш за 11 тысяч удзельнікаў. Праваабаронцы іх налічылі больш за 100 тысячаў. Толькі ў Менску, хоць міліцыя і ўнутраныя войскі не давалі людзям сабрацца ў одну групу. Ужывалі і вадамёты з фарбавальнікам. Міжнародны камітэт расследавання катаванняў у Беларусі у асобе некалькіх праваабарончых арганізацыяў запатрабаваў ад следчага камітэту распачаць крымінальныя справы паводле часткі 3 артыкулу 426. Наўмыснае здзяйсненне службовай асобай дзеянняў, што яўна перавышаюць ягоныя паўнамоцтвы і злучаныя з гвалтам, катаваннем і знявагай пацярпелага. Праваабаронцы звяртаюць увагу, што шматлікія збіцці не мелі ніякай законнай мэты і не ўжываліся для спынення правапарушэнняў. Тым больш, у міліцыі не было права мэтанакіравана збіваць чалавека, які не супраціўляецца. Напрыклад, вось гэта Мікіта Домрачаў, родны брат біятланісткі Дар'і Домрачавай, алімпійскай чэмпіёнкі, якую не раз адзначаў і старшыня КДБ, і сам Александр Лукашенка. Мікіту разбілі галаву. Падчас затрымання ён думаў, што аслеп. Прынамсі, 16 чалавек учора з міліцейскіх пастарункаў забіралі машыны хуткай дапамогі. Таксама дапамога медыкаў спатрэбілася непасрэдна на вуліцах. Беларусы адказалі на рэпрэсіі вечаровымі акцыямі пратэстаў у сябе на раёнах. Ярослаў Сцешык, Белсат. Разгон акцыі пенсіянераў абурыў мінчукоў, якія выйшлі на вуліцы. У шэрагу раёнаў сталіцы пратэсты не сціхаюць дагэтуль. Людзі выстрайваюцца ў ланцугі салідарнасці і перакрываюць вуліцы. Белсат будзе сачыць за развіццём падзеяў. І да іншай тэмы. Учора пратэст, а сёння судовае рашэнне. Па краіне распачаліся суды над затрыманымі ў нядзелю удзельнікамі маршу годнасці. На лаве падсудных апынуліся таксама удзельнікі ранейшых мірных акцыяў пратэсту. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў, учора на акцыях у Беларусі затрымалі 713 чалавек. 570 з іх пакінулі за кратамі да суда. Вчера были, получается, в центре, забрали, возле Короны забрали моего товарища. Меня нет, нас толпу разделили. Собственно, его забрали, за ним пришел. Второй раз он уже тут. Координаторка проекту организации «Активным быть файна» Юлия Мицкевич осудженная на 15 дзён арешту за удзел у массовом мерапрыемстве. Ее затрымали ў мінулую пятницу ля офису организации, доставили ў Раус, пасля ў изолятор на Крестина. На мой вопрос, почему в пятницу вы задержали за участие в несанкционированном митинге, хотя митинга не было и мероприятия не было, и вообще на улице возле никого не было. Они говорят, что у нас есть доказательная база, что она там типа а-ля ранее участвовала. Затрымали просто на вуліцы аднаго і асудзілі на 15 сотняў арешту таксама кіраўніка проекту «Кошту Раду» Владимира Ковалкина. Суд, в общем, не заморачивался ни особо доказательствами, ничем. Все ходатайства адвоката о приглашении свидетелей и об истребовании данных от мобильного оператора были отклонены прямо же сразу на месте. Решение было оглашено тоже прямо сразу же с бумажки, то есть не понадобилось судье ни минуты для того, чтобы подумать. Суд Першамайскага району Витебска вынес папярэджанне за ўдзел у мітынгу для Інесы Бурлаковай, а вось Хрыстафора Жаляпова, што здзейсніў крыжовы ход за памерлых ахвяр вулічных акцыяў, арыштавалі на 189 рублёў. Протоколы, якія, так сказать, под копирку, робятся каждый раз, когда хотят притягнуть кого-то, так сказать, до отказности. Тогда-то, тогда-то шел, так сказать, участвовал в шествии без разрешения, выкрикивал лозунги, выражал свое недовольство и так далее, и так далее, и так далее. На самой справе, конечно, я шел молился, и я никаких лозунгов не выкрикивал. На 270 рублёў оштрафавалі былога міліцыянера Юрыя Матіюна з Докшыцаў за размешчаны на сваім доме бел-чырвона-белы сцяг. На 2 дні да суда яго змясцілі ў ізалятар. У суботу яго затрымалі ў двары ўласнага дома. Прыехалі міліцыянты і сфотаграфавалі сцяг. Сказалі, каб збіраўся і ехаў з імі для састаўлення пратакола.
Ён змог толькі пераабрануцца, і яны паехалі ў пастарунак. Агулам сёння па краіне прайшлі прынамсі 140 судовых паседжанняў, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Фігурантаў пакаралі штрафамі ад 81 до 810 рублёў ды арыштамі ад 7 до 15 сотняў. Сілавікі, якім загадалі збіваць і затрымліваць, не надта хочуць, каб жорсткія кадры трапілі ў медыа і разляталіся па ўсім свеце. Учора праз пастарункі прайшлі 40 журналістаў, якіх бралі мэтанакіравана і не спяшаюцца вызваляць. Падчас маршу пенсіянераў таксама хапалі супрацоўнікаў медыяў. За кратамі на гэты момант 4 супрацоўнікаў Белсату, 2 іх сёння судзілі, а з метралу падчас затрымлівалі міліцыянты. Юлія Цяльпук. На 15 сотняў арышту суд Магілёўскага району пакараў журналіста Белсату Александра Сідарэўскага. Міліцыянты і суд вінавацілі мяне ў тым, што нібыта я удзельнічаў у гэтым масавым мерапрыемстве, але там я знаходзіўся як журналіст, выконваў сваю прафесійную дзейнасць. Я быў у манішкі прэсы. Раней за краты трапіла наша журналістка з Гомля Ларыса Шчыракова, стажыстка Алена Доўнар, якая атрымала сёння чарговыя 15 сотняў. Учора затрымалі Славу Лазарава і Змітра Казакевіча з Віцебску, а таксама з Мітра Міскевіча з Менску. У Берасці затрымалі Мілану Харитонову. Агулам 40 журналістаў учора вывезлі з акцыяў пратэсту. І прынамсі 9 сёння. Ужо ў Мінску пашлі такія рэчы, як акрэдытацыя журналістаў на масавае мерапрыемства. Все гэта настолькі супярэчыць стандартам міжнародным, Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, міжнародным дакументам, якія Беларусія ратыфікавала. Беларуская асацыяцыя журналістаў, прэс-клуб і асацыяцыя аб'яднаныя мас-медыа апублікавалі сумесную заяву, у якой заклікалі спыніць ціск на медыі. Узгадалі і не толькі затрыманне журналістаў, якіх у гэтым годзе значна больш, я думаю, што магчыма больш, чым за 10 гадоў разам узятых. Уседазволенасць і жорсткасць з боку невядомых у чорным, а тых, хто мае права гэта здымаць і паказваць, судзяць. Раней, як удзельнікаў пратэстаў, а цяпер ужываюць і іншы артыкул. Непадпарадкаванне міліцыі. Выданне «Комсомольская правда» опытала журналистов ля постарунку. На неоднократные просьбы покинуть определенное место необходимо для обеспечения общественного порядка, а также для личной общественной безопасности граждан ответил категорическим отказом. Чем оказало неповиновение законному требованию должностного лица. Естественно, всего этого не было. Протоколы несапраўдныя, але праведзеныя ў бетонных камерах ночы і шматсотенныя штрафы рэальныя. Літаральна некалькі гадзінаў таму на волю выйшлі журналісты Зміцер Міцкевіч і Ларыса Шчыракова, абодва з фінансавым пакараннем. Відавочна, што мяне там чакалі туды, куды я прыехаў, і яны самі, тых, хто мяне затрымліваў, адразу сказалі, што вось гэта менавіта вы, Міцкевіч Зміцер Петрович, давайте пройдземце з намі і гэтак далей. Выконваць працу усе названыя асобы збіраюцца і надалей. Здымаць сваё, хоць ужо без лога на мікрафоне, прыходзяць на акцыі і журналісты рэпрэсіўнага рэжыму. Гэтак учора пратэстоўцы сустрэлі аднаго з іх. Юлія Цяльпук, Белсат. Падкантрольны Расіі Еўразійскі фонд стабілізацыі і развіцця ухваліў прадстаўленне ўладам Беларусі крэдыту ў 500 мільёнаў долараў. Апроч гэтага афіцыйны Менск атрымае расійскі дзяржкрэдыт на $1 мільярд. Тым часам Еўразвез увёз персанальныя санкцыі супраць Александра Лукашэнкі за гвалт супраць мірных пратэстоўцаў. Рашэнне дадаць ягонае прозвішча ў беларускі санкцыйны спіс прынялі міністры замежных справаў на паседжанні Рады Еўразвязу. Дасюль Еўразвез не ўлучаў Лукашэнку ў санкцыйны спіс, бо еўрачыноўнікі апасаліся, што персанальныя санкцыі супраць яго могуць ускладніць дыпламатычнае ўрэгуляванне канфлікту. 10 дзён таму Еўразвез увёў санкцыі супраць 40 беларускіх чыноўнікаў, перадусім сілавікоў і чальцоў цэнтр выбаркаму. Паводле розных крыніцаў да гэтага санкцыйнага спісу могуць дадаць яшчэ 40 чыноўнікаў, адказных за рэпрэсію ў Беларусі. 823 асобы. Такая на сёння колькасць спартоўцаў, якія падпісалі адкрыты ліст да ўладаў з патрабаваннямі адстаўкі Лукашэнкі, вызвалення палітвязняў, а таксама спынення гвалту з боку сілавікоў, вызвалення і пакарання ўсіх вінаватых у катаваннях мірных пратэстоўцаў. Александр Пуціла.
Паслязаўтра, 14 кастрычніка, заканчивается тэрмін утрымання пад вартай знанай беларускай баскетбалісткі Алены Леўчынкі, якая, акрамя падпісання гэтага звароту, яшчэ і брала ўдзел у мірных пратэстных акцыях. Адвакат спартоўкі Михаил Кирилюк разам з паплечнікам Алексеем Кубраковым яшчэ 2 кастрычніка падаў скаргу на пастанову суда Ленінскага району сталіцы прыцягнення Алены Леўчынкі да адміністратыўнай адказнасці ў Менскі гарадскі суд. Але зварот не разгледжаны дагэтуль. Планаваны на сёння разгляд зноў перанеслі. Тым часам справы, так ці інакш звязаныя з былымі ідзейнымі спартоўцамі нацыянальных зборных Беларусі працягваюць абнаўляцца. У нядзелю быў брутальна збіты, а пазней затрыманы са здзекамі ў аўтазаку брат героя Беларусі, біятланісткі Домрачавай Мікіта, які цяпер чакае суда. Алімпійская чэмпіёнка па біятлоне Надзея Скардзіна неўзабаве пасля гэтага з нянавісцю выказалася пра АМАП, падкрэсліўшы, што ўсе яны ператварыліся ў нелюдзяў. Праўда, пазней Надзея паскардзілася, што гэтая яе гісторыя ў інстаграме была выдаленая, хоць самая дзяўчына, паводле ейных словаў, да анулявання тэксту не мае аніякага дачынення. Пасля 3-го зліку матчу новага турніру Лігі нацый у футбольнай зборнай краіны, у якім яна гуляла супраць Літвы ў Вільні, некалькі заўзятараў спрабавалі падтрымаць нашу нацыянальную каманду гістарычнымі сімваламі. І калі Літоўская федэрацыя футболу была зусім не супраць, спрацавалі абмежаванні УЕФА пра забарону выкарыстання неафіцыйнай сімволікі. Просто сказали, что вы можете проходить, а стяги треба застать, покинуть за межами стадиона. Коли было червоно-зеленое, пустили бы? А я не бачив ні одного червоно-зеленого. Після закінчення матчу я кричав «Живе Білорусь!» і тільки, на жаль, один наш гульня почув это, подошел и забил мне такой подарунок. Несколько литовцев было с БЧБ флагами, стояли рядом с нами, поддерживали Беларусь, но болели за литовскую команду. Маршалы подходили к некоторым литовцам и просили снять флаги, связывались по рации, но сказали никого не трогать. Александр Путила, Белсат. Збірацца ва ўласных дварах, праводзіць добраўпарадкаванне, ладзіць вечарыны і канцэрты і нават арганізоўваць дружыны самаабароны. У Беларусі гэта можна рабіць на легальнай падставе, не боючыся пакарання за несанкцыянаваныя масавыя мерапрыемствы. Ігор Станкевіч падрабязней. Канцэрты, спаборніцтвы, дыскусіі, знаёмствы з суседзямі, гарачая гарбата з цукеркамі і, нарэшце, супольнае развязанне агульных дваравых праблемаў, ды нават усёй краіны. У беларускіх дварах паўстае новы від грамадзянскай актыўнасці. Гэты працэс, канечне, трэба падтрымоўваць самых розных бакоў, бо мне падаецца, ён галоўны ў тым, што адбываецца сёння ў краіне. І калі мы выйграем вось гэты працэс самаарганізацыі на ўзроўні ўсяго грамадства, то мы выйграем краіну. Андрэй Ягораў, удзельнік сённяшняй адмысловай сустрэчы Каардынацыйнай рады, якая прэзентавала платформу для развіцця лакальных ініцыятываў. У беларускім заканадаўстве ёсць адпаведныя нормы для дзейнасці такога кшталту. Для гэтага жыхарам асобных двароў трэба стварыць калегіяльныя органы тэрытарыяльнага грамадскага самакіравання, у скароце КОГТС. Любое мероприятие, которое проводится во дворе от КАТОСа, становится автоматически легальным. То есть вы просто руководство КАТОСа уведомляет район о том, что они проводят собрание, и то, что проходит на собрании, это исключительно забота граждан, которые собираются. То, что они там делают, что они обсуждают, не обсуждают, решают или просто отдыхают, это становится абсолютно легальным. Да апошняга часу КОГТС не былі запатрабаваныя, але цяпер сітуацыя змянілася. Каб падтрымаць самаарганізацыю грамадзянаў, Каардынацыйная рада стварыла адмысловую інтэрнэт-пляцоўку kotos.org, на якой кожны знойдзе дакументы аб стварэнні камітэтаў ці атрымае кансультацыю адмыслоўцаў. Люди пачалі адчуваць сваю адказнасць за краіну, за свае гарады, за свае раёны. Адказнасць за краіну пачынаецца з адказнасці за свой двор, за тое, што там будзе, які там будзе мурал, якая там будзе сімволіка. І наша ініцыятыва якраз дапамагае грамадзянам Рэспублікі Беларусь зрабіць усю іх актыўнасць легальнай, законнай і абраць сабе мясцовае самакіраванне. Нарэшце рэшт у беларусы наспелі да таго, каб мясцовае самакіраванне было абрана па ўсёй краіне. Для стварэння КГТС трэба сабраць подпісы 25% жыхароў двара і зарэгістраваць яго ў мясцовых органах кіравання. Тады ўся дваровая актыўнасць робіцца легальнай. Галоўнае, каб самі ўлады захацелі выконваць свае ж законы. Ігор Станкевіч, Белсат.
Купалаўцы ставяць купалу, але онлайн. Тыдзень таму акторы, якія ў жніўні звольніліся з тэатру на знак пратэсту супраць міліцэйскага гвалту, правялі закрытую рэпетыцыю спектакля «Тутэйшыя». Сёння ў суполцы купалаўцаў на Ютьюбе адбылася прэм'ера. Прэм'ера спектакля «Тутэйшыя» паводле п'есы Янкі Купалы мелася адбыцца на сцэне Купалаўскага тэатра ў канцы верасня. Уласна ў верасні планавалася і адзначэнне 100-гадовага юбілею найстарэйшага драматычнага тэатра Беларусі. Але пасля гвалту сілавікоў у дачыненні да мірных пратэстоўцаў купалаўцы звольніліся з Купалаўскага і стварылі незалежную тэатральную групу. Першы іхны праект менавіта спектакль «Тутэйшыя». Гэтак выглядала інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Больш навінаў на нашым тэлеграм-канале Белсат і на сайце belsat.eu. Да сустрэчаў!